Шмат мінула з таго часу, калі маладзенькім настаўнікам сюды, у ціхую вёсачку Люсіна, што зграбненька тулілася каля лесу ды непраходнага балота, прыехаў працаваць выпускнік Нясвіжскай настаўніцкай семінарыі Канстанцін Міцкевіч, будучы класік беларускай літаратуры. Адышло ў мінулае ўсё тое, аб чым пісаў, клапаціўся і трывожыўся як колас. І непралазныя балоты ды хмызнякі вакол вёскі, і ўрослыя ў зямлю хаціны, і горкая, цяжкая доля Палешука. Нашчадкі колішніх Палешукоў асушылі балоты, пабудавалі новую вёску, маюць хлеб і да хлеба. Ззяе вокнамі трохпавярховая школа, ёсць сельскі клуб, бібліятэка, фельчарска-акушэрскі пункт, патанаюць у квецені садоў вясковыя падворкі, зелянее жытнёвая ніва, гудуць цягнікі на чыгунцы, а з вясковых хат цягне дымком, верашчакай, блінцамі ды салам. Палеская вёсачка, дакладней аграгарадок, славіцца на ўвесь раён сваімі майстрамі і майстрыхамі, рукадзельніцамі, спевакамі ды апавядальнікамі. Яна і сёння з'яўляецца невычэрпнай крыніцай фальклору. Легенды, паданні, прыказкі, прымаўкі, абрады, звычаі перадаюцца з пакалення ў пакалення. Сапраўднай візітнай карткай вёскі з'яўляецца народны этнаграфічны гурт «Дубрава». Шмат версій існуе паходжанне назвы вёскі, але люсінцам больш падабаецца паданне пра прыгожую дзяўчыну Люсю, якая некалі жыла тут. Сэрца Люсі належала аднаму адзінаму хлопцу. Быць бы вяселлю, каб адной з дзяўчына не папалася на вочы старому пану. Пан не проста хадзіў следам, а запрашаў стаць яго каханкай, нават жонкай. Калі ж чуў адмоўны адказ, злаваўся, нават страшыць дзяўчыну пачаў. Пасля адной з такіх сустрэч, уцякаючы ад пана, дзяўчына кінулася ў возера. Вёску з той пары сталі называць Люсінай. Пабываць у Люсіне і не наведаць незвычайнае дубаўское возера было б недаравальна. Не толькі таму, што гэта адно з найпрыгажэйшых і чароўных мясцін ганцавіцкага краю, а яшчэ і таму, што тут любіў бавіць час малады настаўнік Міцкевіч Лабановіч. Пад раскідзістымі кронамі магутных дубоў ён складаў вершы, а па вечарах чакаў на спатканне прыгожую Ядвісю. Калі вы жадаеце зазірнуць за заслону гісторыі, прайсціся коласавымі сцежкамі, пачуць мясцовую гаворку і добрую беларускую песню, то, як кажуць, міласці просім.